Новы музычны спектакль у падарунак да калядных і навагодніх святаў. У Гомельскім абласным драматычным тэатры рыхтуюць прэм'еру для юных гледачоў. У аснове новай пастаноўкі сюжэт адной з самых папулярных казак братоў Грым – «Брэменскія музыканты». Рэжысёр адаптаваў да сучаснасці п'есу, напісаную ў 1969 годзе Васілём Ліванавым і Юрыем Энцінам. Яўгенія Кухаронак пабывала на рэпетыцыі. Сапраўды, сучасней не прыдумаеш. Касцюмы, музычныя аранжыроўкі, нават гумар, знаёмы і зразумелы маладому пакаленню. На гэта і разлічана. Разам з тым захавалася мараль казкі, і сам сюжэт не змяніўся. Главная задача, которую я преследовал, взять старую, хорошую, добрую, всем известную сказку и сделать ее интересной нынешнему поколению. Получилась энергичная, яркая, красочная музыкальная сказка с современными хитами. Я думаю, что она не оставит никого равнодушными. Рэп будет? Будет рэп, да. Для пастаноўкі артыстам прыйшлося займацца з выкладчыкам па вакале і папрацаваць у танцавальнай зале. Дзейства атрымалася насычаным, і здаецца, што музыка не спыняецца ні на хвіліну. Проделана большая работа, мы надеемся, будет отклик детишек, взрослых, потому что ждем, приходите, мы ждем с нетерпением, чтобы порадовать нашего любимого гомельского зрителя. Прэм'ера музычнага спектакля «Прыгоды брэменскіх музыкантаў» адбудзецца на наступным тыдні 20 снежня. Радаваць гледачоў казачнай пастаноўкай артысты Абдрамтэатра будуць да старога новага года. Яўгенія Кухаронак, Ігар Марышчанка, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».